Я адкрыла для сябе і хачу паведаміць пра гэта іншым. У ходзе даследавання ў Крошыне былі ўстаноўлены 4 сям'і, вывезеныя ў Германію. Сям'я Супрунчык Соф'і Адамаўны. Соф'я працавала на электралямпавым заводзе, а пасля змены працавала яшчэ пакаёўкай у сям'і дырэктара завода. Сям'ю жыхаркі Крошына Дзеравяга Ефрасіні Нікіфараўны у складзе 4 чалавек вывезлі ў Германію. Ефрасіні было 12 гадоў. Яна працавала на швейнай фабрыцы. На вытворчасці быў 12-гадзінны працоўны дзень, дзе даводзілася працаваць, не пакладаючы рук. Каваленка Іосіф Давыдавіч ваяваў на фронце, трапіў у палон і быў вывезены ў Германію, дзе знаходзіўся ў лагеры для ваеннапалонных. Будучы на фронце, ён пісаў лісты родным. Гэтыя лісты захаваліся. Каваленка Роза Станіславаўна была вывезена ў Германію, калі ёй было 14 гадоў. Яна працавала ў сям'і нямецкага бюргера. Брэз Ніна Дзімітрыеўна была непаўналетнім вязнем фашызму. Яе 14-гадовай дзяўчынкай вывезлі ў Германію, навучылі шыць на швейнай машынцы і прымусілі шыць абмундзіраванне для нямецкіх салдат. Я помню ўсё, і як гарэлі людзі. Ліпучы снег, што кроўю набрыняў. Мне крык памерлых раздзірае грудзі. Праклён фашызм, праклён табе, вайна!